Гэта была непрыступная крэпасць рымлянаў, пасля мусульманаў, а пасля і крыжакоў. А ў 19 стагоддзі яе пераўтварылі ў сапраўднае ўвасабленне фантазію пра сярэднявечча. Усё гэта Каркасон. У часы позняй рымскай імперыі тут заснавалі цытадэль, вы ўсё яшчэ нават бачыце на некаторых вежах такія рымскія рысы. Ну, а ў 8 стагоддзі тут нядоўга паспелі пакіраваць мусульмане. Гэта была крайняя паўночная кропка іхняга прасоўвання. Но ў высокім сярэднявеччы Каркасон пераўтварыўся ў непрыступную цытадэль пад уладай графаў Тулузы, якая, тым не менш, за вельмі кароткі час упала падчас альпігойскіх войнаў, такога крыжовага паходу супраць секты катараў на поўдні Францыі. І гэта вельмі трагічная кропка ў жыцці горада, бо выгналі адсюль амаль усіх жыхароў, ім далі ўзяць з сабой толькі адзежу, а дынастыю віконтаў Трэнкавель, якія ім валодалі 100 год, ну, яе амаль знішчылі. Но валодаць горадам пачаў французскі кароль. Усё гэта толькі дзеля таго, каб у выніку ў 19 стагоддзі Каркасон дайшоў, ну, як абсалютна нікому не патрэбны гарадочак, дзе яшчэ і галоўнае блюда гэта бабы з каўбасой і качкай. Так яны і жылі да таго, як з'яўляецца Віяле Ледзюк, французскі архітэктар 19 стагоддзя, які вельмі хацеў стварыць свой вобраз ідэальнага сярэднявечнага горада. І ўсё, што вы бачыце тут, ну, яно не заўсім аўтэнтычнае. Ледзюк, ён імкнуўся паўтарыць сапраўдную рэчаіснасць Каркасона, але ён таксама вельмі хацеў яе зрабіць такой, каб яна адлюстроўвала ягонае бачанне ідэальнага сярэднявечча. І вось гэтыя вострыя дахі на вежачках, акурат гэта ўсё фантазія Віяле Ледзюка. Ён проста перанёс на поўдзень Францыі элементы паўночна-французскай сярэднявечнай архітэктуры, якой тут ніколі да яго не было. І так ён стварыў класічны вобраз сярэднявечнага горада, даў Каркасону такое новае жыццё, там цяпер няма адбою ад турыстаў.